да Вінчі, вот это эспаньол. Мне важно там быць заўважным. З дзвюма хлопцамі. Мне падаецца, не было ў мяне яшчэ. О, раецкія прышлі. Насколько херово, когда просто по накатанной едешь. Сейчас я расскажу вот эту всю историю, не нужную никому. Пам-пам-пам. Мы называемся подкаст «Нешта будзе». Мы по-ранейшаму экспериментально пакуль што выходзім на Ютубе. І я нагадываю, што это падкаст пра жыць як набяжыць. Як у нас атрымліваецца, так у нас і атрымліваецца. Мы не рыхтуемся. Пры гэтым да нас прыйшла імператрыца падрыхтоўкі, чалавек з каралева таблічак Excel, Катерина Раецкая. Дякую, что до нас пришла. Сейчас ты так объявил ее, класс, да? что хочется. Чому ви не рыхтуетеся? Ось першее питання одразу до вас. И Волин рыхтовался, и он про это рассказал. Расскази мне эту историю. Я посмотрел вот видос, который мы обсуждали, пока нам включали все вот эти приблуды. Я посмотрел офигенный видос с тобой 6-летней давности. Называется «В гостях у Дениса Дудинского и Кати Раецкой». Ага. Але там нема Дудинского. Там нема Дудинского, там просто стоит Катя Раецкая в доме, в своей однушке в Минске. Так, вот так вот. И просто не двигаясь на одном месте, что-то рассказывает. Примерно как у нас сейчас. Это в ТАСС? Так. Да, примерно как у нас сейчас, только вот стоя. И она такая стоит, красивая вся, в платьишке была. Пижама, она же халат, она вот. же платье. И ты стоишь такая, все, вот рассказываешь. И рассказываю, как хорошо мы живем в этой Беларуси. Вот у нас есть ничего и стена. И потом нам дарит мольберт. Да, как на БТ, все как надо. А можешь мне потолмачить, что такое как на БТ? Ці можна казаць, вот как на БТ і как на ТВ это одно і тое ж? Ці ёсць нейкія свае асаблівасці беларускія? Можна казаць як на БТ, але гэта як на БТ можа быць і там у нейкіх незалежных медыя і ў Інстаграме. Гэта калі людзі робяць усё так дакладна, чысенька і лепей, чым яно ёсць у жыцці. І тут ты экспертка ці эксперт, і тут ты бізнесменка ці бізнесмен, у цябе ўсё ёсць. А сапраўды ты там набываеш сасіскі, ў метро едзеш, гэта не дрэнна, але ты сябе паказваеш як чалавек, зорка. А пасля такой, добра, дзе ўзяць грошы, што мы будзем рабіць і так далей. Чему тебя уразил гэты видос? Больше всего мне понравилось в этом видео, что там использовались... Мы можем скончить. Нет, там использовались абсолютно все штампы про якобы известных людей. Типа, талантливый человек, талантлив во всем. Поэтому вот здесь есть мольберт, и на этом мольберте скоро появится рисунок от Дениса и Кати, потому что они невероятно талантливы не только там в ведении чего-то. И потому что это, что? Реклама. Так, это мольберт принесли, это был 21 век, нечто такое. Нет, там вообще-то еще было 2 рекламных интеграции. Там партнером этого видоса на 2 минуты был Юск. И там был Юск и еще кто-то. И я такой, типа, вау, вот это прикол. Скажи мне, ласка, чому ти... Мне падаецца, што ты все разумееш, ты суперадэкватны. То бок у тебя этот флёр, там зоркавасць і гэтак далей, ты разумела, што это картонна. Чаму ты, умоўна кажучы, пахадзілася вось менавіта на гэты рэпартаж? Таму, чаму я пахадзілася на гэты падкаст. Калі да мяне прыходзіць нейкі калега ці не калега, але нейкія партнёры ці незнаёмыя людзі, калі я ў добрым стане, то я магу адразу згадзіцца, але апошнія гадоў 5 ці не ў добрым стане, так? Я не ў добрым стане, і я адразу, я гляджу, напрыклад, гэта пра вясёлых людзей, ці гэта там пра філасофію жыцця, ці гэта там пра кулінарыю, ці пра... І я гляджу і кажу, не, дзякуй, мяне не цікавае жыццё, я гэтага не ўмею, я не ведаю. Калі чалавек задае дадатковыя пытанні, як зрабіў, напрыклад, ты, і кажа, будзем размаўляць пра жыццё, ўсё роўна будзем пра жыццё. Раскажы, как он тебя позвал? Тады я разумею, што чалавеку гэта патрэбна з прафесійнай, у яго ёсць нейкі план, яны там зрабілі нейкія абяцанкі, ці калі ёсць нейкая фраза, нам трэба, мы будзем скончваць сезон, і вось зараз мы будзем гэта рабіць. Я разумею, што чалавек у такой прадзюсарскай апынуўся сітуацыі, калі табе трэба зрабіць, і ты робіш. І я раблю гэта вось не таму, што мне гэта, але мне з вамі вот зараз цікава, а таму, што я ведаю, як гэта робіцца, як гэта цяжка, як гэта дрэнна, когда тебе адмаўляюць, ці зусім не прыходзіць. Вось. Как он тебя позвал? Напісаў мне пра тое, што пра жыццё будзем размаўляць, пра чаго я сумная, і нешта там пра Дудзінскага. Я напісала, што мне не вельмі цікавае жыццё, таму не разумею, пра што гаварыць, але я напісаў, вось пра гэта і будзем размаўляць, і тады зразумела, што гэта вось бізнес, онлі бізнес, і прыйшла, але мне цікава, бо мне падаецца з 2 хлопцамі
сувядоўцамі. Давайте З дзвюмя ў яе не Гэта было. пойдзе ў трэйлер з дзвюма хлопцамі. Мне падаецца, не было у меня яшчэ працы, толькі на Славянском базаре. Слушай, а я хотел тебя спросить, вот мне, ну, ты много работал на телеке, но мне, когда вот меня зовут в какое-то шоу и не зовет, типа, ведущий этого шоу, ну, человек по гостям, почему-то такому, мне как-то не очень хочется идти, потому что, типа, мне хочется, чтобы меня, типа, звал вот конкретный человек, к которому я веду, к которому я иду. И вот, слушай, вот такой вопрос, действительно, ну, меня это реально волнует, то есть, типа, знаешь, там, вот, я когда, например, к тебе шел, я такой думаю, и что, мне Раецкая не могла написать, меня позвать, как бы, там человек по гостям отдельный меня зовет, и мне, ну, из-за того, что я с респектом к тебе, я такой, ну, ладно, ну, например, кто там Белсат или какие-нибудь другие ребята пишут, вот, я менеджер по гостям, я вот хочу, чтобы вы пришли туда, мне как-то такое, типа, ну... Патлумачы, Миколашка, не як очень. працує телевізія? Знаєш, Як працюють багаті Саші продакшени? Не только телевидение. В идеале, ты можешь спросить у своей сяброўки, девушки, с которой ты живешь, Девушка, в идеале, когда каждый занимается своим делом. Но это в идеале. Мы с вами находимся в Ютубе, есть проекты побольше, холдинги, медиахолдинги, есть самостоятельные проекты, и у каждых своя структура. Мои проекты в основном, это не касается проекта, в котором мы с тобой были на интервью, потому что он не до конца авторский, и у меня там конкретно... Ты там працавала конкретно вядоўцай, так? Вядоўцай, і, ну, то есть я былі прапановы по гасцям, былі прапановы, то есть я пісала нейкія пытанні, нейкія заставаліся як ёсць, бо там ёсць там рэдактор ці праграмны, Бок ты была не прадусарам для того, каб не займацца вось усёй лагістыкай, умоўна кажучы, гэтым. Ты займалася менавіта творчай часткай. У гэтым праекце, да, але там у астатніх праектах я наадварот кантралюю ўсё, і, ну, так, калі нема грошай, яшчэ і раблю, там, ад аптымізацыі відэа, шорцаў, цітраў, сцэнароў, там, здымачную пляцоўку і здымачную руку, але добра, калі ёсць магчымасць, нехта, ну, напрыклад, піша сцэнар. Калі ты так любіш, я не люблю, я люблю сама. Ці нехта, хто займаецца гасцямі. Для мяне гэта наадварот такое, о, добра, ёсць грошы ў праекта, каб не вядоўца пісала пытанні, думала, нешта арганізоўвала. Ёсць там, напрыклад, такія две фазы ёсць. Калі ёсць нехта па гасцям, хай гэта будзе яшчэ і адміністратар на пляцоўцы, таксама яшчэ і сцэнарыст, мабыць, рэдактар, ці калі ёсць грымёр. Бо вы ведаеце, гэта такое ўжо, ёсць грымёр, гэта ўжо ёсць нейкія грошы. Я нават чытала пра нашу ніву, для мяне было здзіўленнем, што Наста сама робіць і дапамагае гасцям. Гэта вось для мяне таксама добрая аптымізацыя. Але не было ў мяне яшчэ праектаў, дзе не патрэбен бы быў грымёр, і гэта не толькі пра мяне, а пра людзей, якія прыходзяць у кадр. Таму гэта не пра непавагу, гэта наадварот пра такі добры менеджмент, пра наяўнасць грошай і таксама пра тое, што калі вядоўца яшчэ і аўтар, у яго ёсць іншыя справы і калі ён ведае чалавека асабіста, то, ну, дакладна ты напішаш таму, каго ведаеш, скажаш, прыходзь да мяне. Калі ты асацыюеш сябе з гэтым праектам, напрыклад, па-расейску я планировала адказваць тебе, але переключилась. Это все на козёр все. Да нет, просто понимаешь, вот я никогда не работал в таких больших продакшенах. И это абсолютно твои проблемы. Где есть вот эта вся история? Расскажите, люди, как там в больших продакшенах? Не, насамрэч, просто я тебе хочу сказать шчыра, что я не ведаю, правда, наколькі гэта будзе цікава нашим гледачам, але калі ўжо... Але нам вельмі будзе цікава. Але я нагадываю, па-першае, гэты праект жыць як набяжыць, а по-другое, как бы мы распавядаем про то, что нам цікава, это максимально шчыра, мне падаецца. Калі б мы зараз сабраліся з вами і абмяркоўвалі, я не ведаю што, там ядравую энергетыку, это было бы так сабе. Вось, таму я час ад часу мне бы вельмі хацелася, каб нехта меня пастрахаваў, напрыклад, з пошукам і арэндам студыяў. Ці з трэвалам, калі квіточкі по добрым коштам трэба набываць. У гэтым вось месцы я арганізоўваў нам Сашам, аператарам нашим, Саша Малайчына, это его, я лічу, это трудовой подвиг, потому что ён у один твар, ён сабраў всю абарудку ў Варшаве, паклаў туды зубную шчотку і майткі, даляцеў у Малагу, пасля мы арендавалі машыну, ён давёз нас у Марбелью, расставіў усё одну лакацыю, расставіў другую лакацыю,
сабраў гэта все і паехал назад один чалавек. Ну это то бок гісторыя каштоўнасць якая каштоўнасць была я про тое, што такі чалавек вось для мяне ты расказваеш, я такая вось гэта мае людзі, калі чалавек робіць таму што не толькі трэба, таму што ён можа і ён вось таксама дадае гэтай каштоўнасці твайму контенту. Безумоўна, але гэта гісторыя пра галечу. Саша, то бок ты заўсёды працаваў у сітуацыі, калі ты one decision man. Как бы гэта, магчыма, таксама нейкі псіхалагічны партрэт, праз тое, што ты не можаш даверыцца камусьці наконт контроля. Дык вось, я сижу тут, мы записываем «Загляне сонца», і паміж сітуацыям, калі Саша мяне тут 2 камеры, я набываю квіткі, я летеў сам з Лісабона, я набываю сабе і жанчыне свае квіткі, я букаю нам і Сашы апарты, я набываю квіткі Сашы туды і назад. І сітуацыя яшчэ такая, что я разумею, что мне психологично задолбалася набывать low-fare, вот нижний гэты как-то тариф, які ты набываешь. И ты разумеешь, что просто сярэдні ці high-fare, high-fare ёсць такой, больш высокі тариф, і он дазваляе табе права памыліцца. А я не могу помылиться ни у прозвішчы, ни у даце. І я ў выніку сижу в напружанні, і я разумею, что это кавалак працы. Ну, то бок, гэта вельмі сур'ёзны кавалак працы. Таму я па-свойму зайздрошчу прадакшнам, у якіх сапраўды дыверсіфікацыя ёсць. А ведаеш такі? Я не. Нет. В Беларусі не ведаю, акрамя буйных нашых гульцоў, але, на жаль, з 2 застаецца, я не ведаю, застаецца 1, маецца на ўвазе Радыё Свабода там і Белсат, ну, іх няма. А сярод вось ютубераў, ну, безумоўна, няма. У вашай калегі зараз уже не ведаю, але калі гэтая калега, журналістка і аўтарка пісалася ў студыі, у іх у камандзе, я ведаю, што гэта там з іншых праектаў, мабыць, ёсць адміністратарка па гасця, мабыць, яна яшчэ і СММшыца, рэдактарка, але не сама вядучая, не сама вядоўца піша і запрашае, і гэта таксама яшчэ пра адносіны ёсць, калі там, напрыклад, яна можа мне напісаць, я такая, добра, я прыйду. Ці калі адна і тая ж адміністратарка ў розныя часы заўсёды вітаю, гэта зноў я, і ці бывае, вітаю, гэта зноў я, але я уже на іншым праекце працую. Але гэта таксама пра адносіны. Таму гэта, ну, гэта не пра непавагу, гэта пра тое, што добра, калі можна займацца толькі нейкай адной справай, але это немагчыма, просто немагчыма. І я такога не ведаю і ніколі не ведала, і я люблю, калі гарыць дупа з усіх сторон, з усіх бакоў, і калі гэта вось я да вас еду там адзін праект, потым тут рылсік, тут а тут яшчэ нейкая пляцоўка, а тут не смета, і я там і курс памяняўся, і такой, ну, добра, я гэта ўсё люблю больш, мне падаецца, за ўсё. Ну, это, мне падаецца, Саша, што гэта таксама пытанне звычкі, то бок ты прызвычалася да гэтага, але ну, я бы з вялікім задавальненнем таксама меў менеджера па госцях, умоўна кажучы, таму што мне, напрыклад, я прыехаў в Кіеў, і я разумею, што мне з кагосьці трэба стартаваць сезон з больш-менш пазнавальнага чалавека. Всё гэта вельмі цікава, беларускі там гонар і беларускія вайскоўцы, ну, сапраўды, я вельмі паважаю гэтых людзей, але я разумею, што ў Беларусі как бы вайны няма, ну, на тэрыторыі, куды мы все працуем. І я пишу нічога. Я пишу менеджерцы па адміністратарцы обычного утра. Вось мы даведаліся, што ёсць нейкі чалавек. Вось, ну там агулам обычное утро, так бы мы сидим у студыі, вось там і там робіцца обычное утро, і как бы, ну, это сур'ёзны прадакшн, не просто. Таксама шмат аптымізацыі, не 28 чалавекаў як бы сидела на тэлевізіі, але ёсць. І я кажу, які у вас взаимоадносіны з Матвеем Ганапольскім? Потому что я ему писал, и он тупо меня проигнорировал. А до того у нас был вельмі дзіўны кейс. Я для беларускага даследніцкага цэнтра рабіў такую склейку, мешанку хуткіх рэакцыяў на пачатак вайны. І я не ведаў просто, што Ганапольскі там у Кіеве ці датычна да Кіева. І пры гэтым я нічога, ну, я не выдаў сябе. Але ён быў у такіх шаках, што я ему тэлефаную, і маё першае пытанне, ці паспелі вы скласці сваё меркаванне тым, што адбываецца. Он кажа, ну, по-русски, говорю, успели ли вы... Он говорит, какое нахуй мнение? Да вы что? Меня здесь бомбят. Что за, блядь... Ну, и он взорвался. И он такой, по типу, мне очень интересно, как вы будете продолжать с таким началом. А я зрабіў, ну, морду клином, кажу, окей, и я ему пачала задаваць пытанне. И мы нормалёва вырулі. Але я разумею, что калі у яго дзесьці херово складзецца пазл, и у него вот першае будет тое,
то у нас не будзе ніякага контакта. У выніку яна робіць мне пратэкцыю, і мы з ім дамаўляемся, і ў выніку он, канешне, павыпэнджваўся, а у него былі эти вот пакуксился, такі, ведаеш, 80 гадоў падлетак такія. Але прыехаў, даў інтэрв'ю і сказаў, што звяртайся да мяне, і все будзе нармалёва, і гэтак далей. Ладно, это все. Не мог никого получше найти, чтобы сезон начать с Гонопольского. Мне написали, это ты мне написал в комментариях. Да, и это про обесценивание. Катя, у меня питание на конт, ну, у меня, вот у Івона некие там ассоциации, он полез вот гэты 6 гадоў тому. І ты пасля кажаш, што ёсць гэп 5 гадоў цяжкага жыцця или сумнага жыцця. У мяне пытанне такое, чаму ты ў сваіх праектах, якія зараз, ты сышла на прадусарскія ролі? То бок ты не ў кадры. Потому что я разумею, что это таксама вось мне падабаецца быць у кадры. Напэўна, простое, што у меня не было такой кар'еры, толькі ў 20-м годзе я пачаў кадры, напэўна, я яшчэ не стаміўся ад гэтага, так? І пасля я разумею для сябе, я думаў пра гэта, што я рэспектую табе, што вось так сябе адрэфлексаваць і зразумець, што как бы не. І я для сябе разумею, што зараз для мяне кадр это частка маіх амбіцыяў. Ну, то бок мне важна там быць заўважным. Як ты для сябе вырашала, што кадр больш не будзе? Гэта, як кажуць, комплекснае пытанне, бо ёсць праекты, у якіх я працавала адна і рабіла іх цалкам сама. Добра. Не атрымалася. Былі праекты, дзе была каманда, дзе я была там на нейкай ролі. Таксама там атрымалася, не атрымалася, ці там закрылі і закрылі. Добра. Калі мы кажам там пра жаночы праект, там жанчыны цяжкіх паводзінаў, гэта таксама комплекснае пытанне, бо там ёсць і экстрэмісцкі статус, які вось для мяне, напрыклад, небяспека для нашых гледачоў, гэта вельмі цяжкае пытанне, і калі я пра яго вось нейк думаю, то да, прыярытэт все-таки каб была бяспека, калі гэта магчыма. Другое, я за гэтыя гады, і гэта не пра гады там до 20-го, а вось за гэты, я так, ці ёсць такое слово, гэта па-расейску, истрепалась. Так. У Івона сёння все перакладае, весь дзень у него. Што мне нечага сказаць, у мяне няма новых думак. Мне падаецца, я не з тых, хто любіць такі лозунгамі, наратывамі, і калі я ў нейкі час заўважыла, што мы у тых жа жанчынах сядзім, і кожная проста вось кажа тое ж самае, але са сваёй пазіцыі, а калі ты працуеш у калектыве, і ты не адзін у кадры, вось ёсць у цябе зараз такі досвед, то у вас ёсць там нейкі сцэн-план, сцэнар, нейкая фактура, нейкія даследаванні, і я зразумела, што і казаць мне нечага, і казаць я не хачу, і гэта не жадаю, і гэта не моя мэта рабіць сябе больш пазнавальнай ці яшчэ больш публічнасці. Я не вельмі люблю, калі чалавек ходзіць на ўсе шоу, на ўсе стрымы, ва ўсіх праектах і кажа вось і тут і пра гэта, і пра то, і пра гэта не моя мэта, таму я стамілася, мне нечага сказаць, таму я пазбягаю запрашэнняў на інтэрв'ю. Дзякуй, што прыйшла. Дзякуй. Тое, што я зараз тут, гэта для мяне таксама такі досвед, калі ты з лоу-левел нешта гаворыш, і гледачы такі, навошта было пагаджацца? І я, калі гляджу такі контент, таксама думаю, навошта пагадзіўся, але такая, не. Чалавек пагадзіўся, таму што ён працуе, у яго ёсць адносіны з выдаўцамі і з медыястваральнікамі. Слухай, а як гэта фізічна адчуваецца, калі ты разумееш, што... Сорі, Вулька, а ты бы смог так, вот, на дадзены момент такой по типу, не, ось я кагосьці знайшоў, я яго в кадр пасажу і буду, вот Катя працуе на сваім праекце зараз, і яна працуе прадусаркай, то бок ты каралева пляцоўкі, так, ты всех кантралюеш. У твоё пытанне магу зрабіць такую рэзку, і Саша кажа... Можаш все рабіць. Гэта... Ты гэта тэстуеш, ты гэтую гіпотэзу тэстуеш, потому што калі я сышла, я зразумела, што мае... Добра, тыя, з кім я працую, я не хачу гаварыць, што гэта за праект, бо не асацыююся з ім, так? Там стала больш прасторы для іх думак і для эксперткі, якую завуць заўсёды. І вось мне падаецца, гэта спрацавала. І для мяне гэта нармальна, гэта не тое, што здесь пам-пам-пам, як будзе жертва. Ахвяра. Да, гэта не нейкая ахвяра, гэта пра працэсы, бо я магу зрабіць за кадрам лепш і больш. І вось пытанне да Александра. Мне кажется, як разрулівае, да?
Чё ушла с кадра? Смог бы ты Нет. уйти? Нет, потому что, у меня фигня в том, что я в кадре, это вот я как и в Личный жизни. бренд. Да, личный бренд, и мне прям супер интересно. Я не могу все вот это прописывать, расписывать, потому что, у меня много из того, что я делаю, настроится на реакциях, на каких-то импровизациях, на каких-то шуточках. І, на жаль, для нас, для всіх на песнях, Саша. Ось. Договорились. Я заспеваешь. Вось. И это история про то, что я бы не смог кого-нибудь посадить и спродюсировать. Потому что мне, например, наоборот, очень тяжело даются всякие вот истории с тем, чтобы расписать сценпланы, вот это вот все. Рассадить вот здесь кадр. А Excel умеешь користатися? На уровне посчитать гонорары, да, себе. А мне ось проблема, коли треба вот там травень і зеленым яго вы, я уже не могу. Вот как бы я написать могу, а вот... А ведаеш, яшчэ можна такую укладачку і укладачка побач, гэта будзе іншая укладачка, якая вядзе вось Туды. да, Что ідзе ў такое? нейкую. Вот, поэтому 100% нет. И я вообще восхищаюсь людьми, которые расписывают кадр, картиночки. Вот тут вот это вот все вот Слушай, так. раскадровку не делают. Есть те, кто загоняется и делают, но в таком темпе, в котором мы делаем производство... Да, я просто вообще не понимаю, как это все можно делать. Так в этом и прикол, что ты любишь быть вот... Да, у меня в голове есть блок, я его в голове держу, и я в этих блоках шухаю. Вот, а как у тебя вот вышло, что ты... Вот, я пошла из кадра. Вот реально именно... Мне хочется про ощущения спросить, потому что, это, наверное, как-то с чем-то связано. Именно в основном с депрессией, наверное, с потерей смыслов. У тебя депрессия, вибач, с диагнозом? Да, с диагнозом. Вот, это, кстати, про личный бренд. Знаешь, кто-то там отстраивается, бывший политвязник, кто-то от этого отходит, кто-то отстраивается как журналист, кто-то как кому-то важно быть соавтором. Я, например, каждый раз, не буду ваши сценарии тупорылые читать, у меня есть миллион своих гениальных идей. Вот. Поэтому это про кто что умеет. Первая причина — это депрессия. Вторая причина — это потеря смыслов. Третья причина — это дать больше возможностей. Это может звучать очень пафосно, дать больше возможностей каким-то из коллежанок и эксперток раскрываться. Просто тест гипотезы. Я ненавижу делать одно и то же, рассчитывая на какой-то другой результат. Так не работает. Не работает так. А у нас это принято. Давайте будем продолжать делать вид, что все получается, мы такие милые, красивые, одинаковые, говорим одно и то же. Интересно, почему никто не хочет это смотреть? Или хочет, но осуждает. Поэтому так и произошло. В какой-то момент очередной проект. Один закончился, другой начинался, третий зачинался, там что-то считалось. И один из тех, который находился уже в таком полупроизводстве, стало понятно, что все, я не могу. Я могу делать все то же самое, только чтобы я еще не находилась в кадре и не вместе, не говорила и не как-то и не имитировала в кадре какую-то или конкуренцию, или харизму. У меня еще такое... При всем том, что я очень грустный, печальный, занудный человек, но я вот могу на протяжении какого-то количества времени долго-долго говорить, заполнить собой пространство, прыгая, бегая или не давая никому ничего сказать, всех заколебать и потом уйти и лежать. Я думаю, и нахрена было вот это вот все отдавать целиком, заполнять пространство? Вообще-то рядом есть другие люди, скажите что-нибудь, здравствуйте. Поэтому больше пространства для других людей в том числе. Блин, такая она взрослая, да? Я был здесь просто. Просто зануды. Скажи мне, каласка, які у тебе дыалог я не ведаю, ці ён патрэбны табе гэты дыалог з сабой з мінуўшчыны. Ось я, сорі, што я вяртаюся. Это какой канал был, дарэчы? БТ? Не помню. Не сутнасць. БТ, Добрый ранец, да, Беларусь. БТ, Добрый ранец, Беларусь. Вось тая Катя і Катя сённяшняя, у іх якія ўзаемаадносіны? Ой, вельмі добра. Ведаеш, я задаю гэтае пытанне, ці там хлусіла ли я, ці сорамна мне, ці ёсць нейкія праекты, за которые у якіх такі крынжаціна была. Ведаеш, у мяне не было такой бліскучай кар'еры тэлевізійнай, я не працавала у кадры нейкім на тэлеку. Кагосьці едуць нараджаць, а гэта цалкам нармалёва. Не працавала ў нейкіх так цыклавых праектах. То есть у мяне былі, вось як заўсёды, маё жыццё гэта праектная дзейнасць. Калі я нешта вяду, там нейкі лістапад і славянскі базар, гэта там раз у годзе. Калі я нешта раблю за кадрам, гэтага больш, але гэта за кадрам. Таму мне падаецца,
калі не лічыць групы да Вінчы з песнямі Трамонта бум-бум, і гэта only бізнес. Ну, трэба было мужа падтрымаць, я падтрымала, але ён не быў яшчэ маім мужам. Мне падаецца, няма такога, каб я такая, навошта я гэта рабіла? Я рабіла вось сумленне, да, совесці, сумленне. Па сумленню і па кайфу. Ёсць праекты, у якіх ёсць імёны людзей, якіх зараз называць гэта проста нейкі крынж, але гэтыя праекты былі зроблены на узроўні, вось гэта той узровень высокі, на якім я магу. Там працавалі лепшыя падрядчыкі, партнёры, лепшыя партнёры, і гэта было зроблена з густам, добра, і вось там лепш я б не зрабіла. Але ну, гэта было ў тых умовах, якія былі там палітычныя ці культурныя. Слухай, ну, наколькі я разумею, і гэта вельмі кепска, што Беларусі гэтага бракуе, і я разумею, чаму людзі спрабавалі ў гэта гуляцца. Што нам для развіцця нашай культуры і для развіцця нашага космоса павінны so-called селебы, так ці інакш. І наколькі я разумею, і Саша туды палез, праз тое, што как бы да 20-го года ты в этих so-called і знаходзілася. Як ты гэта адчувала? Не, я з табой не пагаджуся, бо... Напэўна, мы параўноўваем з табой свае адчуванні, тому што у меня таксама вось фікса какая-то ёсць, то бок, безумоўна, то бок, калі б я цябе прапрацоўваў неяк глыбей, я все зразумеў, як гэта было, і вельмі для мяне зразумела твая гісторыя пра тое, што да цябе прыходзіць, нібыта ты там Алла Пугачёва, якая прымае ў сваім там палацы пад маскоўскім нейкі кагосьці, а ты пасля, ну, спакойненька, там, жэтончик, автозаводская, паехалі так, там. Бо я на маім узроўні я разумела, што у мяне ёсць, калі там з'явіўся ў жыцці, напрыклад, Дудзінскі для Дудзінскага, у мяне быў свой свет з іншым каналам, з іншым тэлебачаннем, з іншымі зоркамі, з іншымі такімі ж яго калегамі. Але з'явіўся ён, я зразумела, ну добра, тут мы можам зрабіць такі рэбрэндинг з такога не вельмі такой дзёці парень, хлопец, зробім нешта больш прыемнае, мабыць, людзі яго больш будуць любіць, он не будзе ўсіх бесіць, так. Ты праектна паставілася да Дудзінскага? Так, бо першае маё ўспрыманне Дудзінскага два было. Першае гэта у дзяцінстве, калі я слухала па радыё піжама паці, і я там быў вельмі прыгожы гэты голас, добрыя песні, там Rolling Stones, все дела. І мне падабаўся гэты голас, а потом праз вялікі час я зразумела, што гэта вось да Вінчі, вот это эспаньолка, і вось гэта там быў мерзкая рожа, извините, што гэта вось гэты голас, а пасля трэці такі быў этап, у якім я зразумела, што вось гэты вядоўца, які ў да Вінчы, з якім я ўжо працую, гэта ўжо там каля тэлебачання, вось гэтае хамло, якое да ўсіх ставіцца з нейкім што вось усё гэта і мой любімы голас з дзяцінства гэты праект, і гэты вось да Вінчы, і вось гэты вядоўцы, гэта ўсё адна асоба. А пасля неяк так атрымалася, што яшчэ праз 10 гадоў мы ажаніліся. Так. Блин, вот прикольно, что она говорит про проект. Я недавно встречался с одним... Короче, со Шрайбманом встречался, он говорит, типа... С одним Шрайбманом. Это наш следующий подкаст «Один Шрайбман». Короче, встречался со Шрайбманом, он такой говорит, мы какое-то исследование такое, типа, супер закрытое провели, но я чуть заспойлерю его. Они там, типа, делали историю с тем, кого больше всего хотят, от кого больше всего хотят контента видеть белорусы и белорусские и в Беларуси, и вот здесь. И, ну, там, понятно, много российщины, потом Чал и Шрайбман. Так. Ну, а вверху знаешь, кто после российщины? Кто? Дудзинский? Так. Я офигел. Ну, я типа, не. Я офигел, потому что я такой, типа, ну... Окей, чему ты офигел? Ну, типа, я думал... Потому что ты сам его не глядишь. Нет, я... Нічого не робить, що його глядіть. Так вот, ну, понимаешь? Не, у Дудзінскага ёсць... У Дудзінскага аднойчы. Вось ты распавядала зараз, і гэта для меня была ілюстрацыя, каб паказваць вось гэтыя людзі, як па колу, які ходзяць. Я разумею палітычных аналітыкаў. Яны мусяць кожны дзень людзям тлумачыць, што адбываецца. Але ёсць сітуацыя голубого огонька. Калі ты ў навагоднюю ноч можешь памяняць 6 каналаў у дзяцінстве, і там будет Лев Лещенко, адны і тыя ж людзі. І я для сябе, калі, безумоўна, мне было вельмі прыемна, калі ў мяне пашла нейкая папулярнасць, мяне сталі запрашаць на эфіры. А пасля ты разумееш, што ў сябе, ну, думкі, яны таксама не кожны дзень аднаўляюцца. То бок у цябе ёсць моманты, якія цябе турбуюць, напрыклад, месяц. І ты спакойна пасля пераплаўляешся ў нешта іншае. Вось твой асноўны ты, калі ты сустракаеш рандомных знаёмых у цэнтры горада, вось ён такі, што ты ім распавядзеш, там, умоўна, пераезд. Ці вось зараз у мяне там
я похудеў, ну такі вось рэчы і ну жыццё не супер хутка мяняецца, разумееш, пра што я казаў? Ты казаў пра Дудзінскага. Вот. І Дудзінскі прыйшоў на эфір нейкі, а ён прыйшоў на вуха не чую, вот чую. І ён прыйшоў на эфір, і я разумею, Дзёня, ты же можаш ахуенна. Дык вось, прыходзіць Денис, і пры гэтым я памятаю, прекрасна ён выступіў у меня, вось першае інтэрв'ю, мы яшчэ здымалі яго у Мінску. Потому что у его... в Беларуси нет ТВ, есть БТ. У яго класнае было інтэрв'ю Роудзі, ён даў фантастычнае інтэрв'ю Роудзі. Ну, пасля Украіны. Так, прыемна слухаць. І я разумею, што ён прыходзіць, і у меня ўзнікае пытанне, на халеру ты прыйшоў? Ну, вось такое бывае, то бок жаданне ўвесь час дзесьці з'яўляцца. Таму калі зараз Денис... А не памятаеш, што быў за эфір такі? Мне падаецца Еврорадыё. Ну, то бок на халеру ты прыйшоў, узнікае такое пытанне. І таму калі зараз там Дениса не вельмі шмат, гэта ну цалкам нармалёва его там. Мой выпуск с ним не процитировал. Вот так вот. Ну гэта было да гэта. Я разумею пра які ты перыяд, ты 22, ну да, 22 год. То бок чалавек не форме і ну ён всё роўна па нейкай інерцыі ідзе у кадр. У Дениса гэта не энергія, гэта вось таксама як у мяне ёсць нейкая адказнасць, цябе паклікалі, ну таму што ўжо нават там Чалы не можа, нехта не можа, Малказёров не прыйдзе, ён эксклюзіўны раз на год ходзе. І вось Дудзінскі, і калі гэта я ведаю там адносіны з Лукашуком, ён не можа адмовіць, але мне падаецца, гэта таксама не пра героя, які прыходзіць, а гэта пра тое, ну выклік, ну падрыхтуйцеся неяк, калі вы пасля Украіны, напрыклад, як вы на Староўда клікаеце, вы будзеце пра вайну, добра, вы падрыхтаваліся. Гэта таксама цікава, што я Дудзінскі стаяў ужо на парозе, такі такой нейкая, як гэта рубашка. Кашуля. У кашулі нейкія кветкі, я такая, ты пра вайну будзеш размаўляць. А ну-ка, хутенька, аэронаўціка, мілітарысцкія нейкае адзенне, гэта таксама пра гэты рэбрэндінг. Але калі запрашаеш, ну неяк ці падрыхтуйся, ці кажы, што фокусы, калі ласка, імправізацыі, што мы ад цябе жадаем, каб ты запаўняў гэты эфір. Таму гэта мне падаецца не пра тое, не толькі пра тое, што нечага казаць. Вось мне нечага казаць, але я таксама прыпёрлася. Ну, то бок, я безумоўна, я ні ў якім выпадку не абвінавачваю. Я пра тое, што вот я для сябе, калі паглядзеў на памылкі, для мяне гэта памылкі калегаў, я зразумеў, што сябе трэба как-то эканоміць. Я не той чалавек, я не настолькі у меня не настолько речевой аппарат развит и не настолько там мозги развиты, як у Сергея Чалова ці Артёма Шрайбмана, для того, каб кожны дзень выдаваць нейкія цікавыя тэйкі. Пры тым, што я разумею, што тэйкі таксама вельмі марудна днямі мяняюцца, то просто эфіра вельмі шмат. Я хочу вернуться. Чему тебе цікаво, чему ты здивился, что Дудзинский в топе? Я просто забыл про него. Ну, то есть, я тебе объясню, почему я забыл, потому что вот его как раз в последнее время давно нигде и не было. Так. И я такой думаю, Дёня. Что-то как-то, наверное, последнее, что было, вот, ну, он, наверное, ко мне ходил. Выключны был выпуск, Саша. Я ехал на Тернику и глядел его. Ну, классно. Так чего ты здивляешься? Як працує телебачення? И, ну, на самом деле, меня это... Я потом, когда мне Шрайбман сказал, что Дудзинский в топе, я такой, ну да. А чему ты не здивляешься, что Дудзинский в топе? Бо я, як прадусарка, маю свае шорт-лісты, што ў незалежных медіа, што ў залежных медіа, што ў Беларусі, што не ў Беларусі, што Украіна, Беларусь, у гэтых звязках. І я разумею, што дзякуй Кацярыне Раецкай таксама, але і іншым абставінам і там дасягненнем ці нейкім рашэннем таго ж Дудзінскага, ён неяк з гэтага БТшніка, але таксама пазнавальнага, якога любілі ў метро і падыходзілі фоткацца, таму што ты Славянскі базар, неяк пераўтварыўся ў чалавека, які выклікае асацыяцыі цёплыя, нейкага ці даверу, ці нейкай такой надзеі, мабыць, і такіх з такім асабістым брэндам. Мне падаецца, не вельмі шмат у нас людзей у медыях. Вось да іх таксама я б далучыла Шрайбмана, бо гэта такі мяккі. Я праводзіла у сябе ў інстаграме такое даследаванне, і там, вось, я памятаю, было і тваё прозвішча, Саша, быў і Шрайбман, быў і Дудзінскі, былі яшчэ імёны людзей, якія ў Беларусі застаюцца, але не працуюць. І з шмат з кім у мяне меркаванне сышлося, там, ну, было некалькі асоб, я такая, ну якая там мяккасць, якая там надзея, якая там любоў. Але ты таксама быў гэта, але гэта былі людзі, якія, ну, любяць такі стайл.
Глядзі, у меня А як ты ему выбудавала стайл? Здесь, стоп. У меня пытанне важное вельмі. Наколькі ці не зневажае цябе, што мы зараз пасвячаем такі кавалак нашай размовы пра Дудзінскага? Не, бо гэта частка маёй рэпрэзентацыі. Дудзінскі. Ну, а як? Ну, окей, а калі кажаш, што там Раецка это +1 до Дудзінскага? Не, ну, так, ж так у нас наадварот. Не, я просто, сорі, я сабе дазваляю гэты жарт, напэўна, Денис заўсёды становіцца сур'ёзнымі. Я кажу, Раецкія прыйшлі, калі яны дваём прыходзяць. У нас працуе гэта, і вось калі вось пра спісы, напрыклад, нейкія, у нас Раецкая +1, ці гэта ўжо такі брэндінг, ну, мне падаецца, калі нехта назірае за нашым саюзам сямейным, то зразумела, што... Таму што ты зараз шутку ўрубіла на хвіліну, на секунду. Салавей. То зразумела, што хто для радасці, хто у нас добры, вясёлы, хто смех і радасць мы прыносім людзям, а хто робіць нейкія рэчы, хто менеджерыць, хто вырашае нейкія пытанні, таму... Ну, у меня таксама і няма такіх амбіцыяў, каб я была галоўная прынцэса ў гэтым жыцці, прынцэса твоё любімае слово. Ужо не. У мяне ёсць вось той, каго трэба аддаваць у людзі, каб ён там усіх паабдымаў, усе пафоткались, ён таксама выгарае прыходзе, але мы для гэтага яго і вось перапраналі і галілі. З Беларусі вывозілі для таго, каб яно вось жыло, як яно ёсць, і каб нехта рабіў, некую надзею даваў. Я да гэтых людзей не адношуся. Я вельмі негатыўны, душнільны такі чалавек. Мы прыйшлі на адкрыццё бара Негроні ў Варшаве, беларускага бара. І я разумею, што вот людзі, якія к сценкі прыціснуліся адразу, это я і Раецкая. Мы ведаем, мы адзін на аднаго все зразумелі. І я разумею, што яе муж, ейны муж, ён просто ходзіць і палюе, сука, на камунікацыю. Ён ходзіць і шукае да каго. Сабаку мою паглядзеў, там што-то паглядзеў, яшчэ кагосьці, і ён увесь час вось у гэтым, разумееш? Для мяне это максімальная супрацьлежнасць таму, як я камунікую з гэтым знешнім светам. І для мяне таксама. Таму вось ён некалі ходзе адзін, заўжды ходзе кудысьці адзін, і там робіць вось гэтае добра, я такая, добра, я калісьці таксама далучуся, але не зараз. Ну, гэта і пра іншы тэмперамент, і пра іншую асабістасць, але я вось назіраю, таксама ён ужо змяняецца, таксама яму такая прастора асабістая патрэбна пасля вот вялікіх нейкіх івентаў, ён такой, усё, я пачакаю, нікуды не пойдзем, ніколі ўжо. Пра селебушную давай паразмаўляем. Так, хто ўсе гэтыя людзі? Яна, ну, людзі, якія сапраўды пазіцыянавалі сябе як я там селеба, вы знаеце, хто я? Мне падавалася, што это нейкае псіхалагічнае адхіленне. А каго ты маеш на ўвазе? Я таксама не разумею, хто так сябе пазіцыянуе, акрамя Дзімы Кахно. Ну вось, то бок яны былі гэтыя людзі? Я просто з ім неяк не перасекал. Так это и про пересекал. Смотри, есть то, как ты человека воспринимаешь, или что он тебе сказал, или сделал, а есть то, как он себя позиционирует. Я ну, например, я Диму люблю, просто у каждого своя атмосфера. Не, просто тэлевізор, наколькі я разумею, ён простое, што яму так ці інакш, ну, зараз тэлевізор, беларускі тэлевізор, это працяг рускага там тэлевізора. А раней ты разумееш, што у цябе глядзяць такі контент, дзе есть зоркі, дзе есть там фабрика звёзд какая-то, здесь пазнавальны там інфлюэнсер і гэтак далей, і ты зацікаўлены, каб яны былі ў цябе. Ну, то бок, это нармалёвае развіццё грамадства. Для того, каб твоя культура развівалася, таксама павінны быць і нейкія зоркі. Але мне падавалася, што працэс ствараўся даволі, ну, штучна. Ну, то бок, так, людзі не адпавядалі. І вось цябе, чалавека, які там жыве на автазе і ходзіць за сасіскамі, засоўваюць в этот фрейм. Як ты сябе пачувала? Ну, то бок, ты ж разумееш, зоркавая пара. Селебрейщину эту. Ну, да. Ну, я працую з зоркамі гэтымі нашымі беларускімі і вельмі іх люблю, і крынжовых таксама. Мне падаецца, гадоў 16, гэта былі першыя мои там пляцоўкі здымачныя, дзе адміністравала нешта. Таму я гэтую культуру, гэтых асобаў і гэтыя брэнды, як яны штучна ствараліся, я ўсё гэта ведаю. Я ведаю, хто на метро паедзе, хто такая свіння, якая будзе падсвінак, які будзе там не та чашка, не та ложка, не то у меня здесь то, хто не прыедзе на эфір, бо спазніўся, і я паеду на таксі будзіць гэтага вядоўцу.
хто не прыедзе, таму што сука. Усё гэта вядома, і гэтае кола не змянялася гадамі. Ну ты там певіца Жанет как была, так і ёсць, певіца Хюнеш, прости господи, как была, так і ёсць. Таму гэта пра то, як хто перабудоўваўся, хто не перабудоўваўся. Я заўсёды хацела працаваць. У мяне была мара, калі я у 7 класе я сходила на профориентационную выставку. У тебя была профориентация в школе? Не. У нас не было, я сама сходила у меня не было дворец такого. культуры. Видишь, человек сам делает Не, я не про это. Вот ты сходила на выставу, я разумею, про что ты кажешь. Я на онлайнере писал про это, там раз на квартал, нечто проходит, вот, поважанные там вучні, вы можете там подумать про свою будущую, вот такая праца. А была профориентация в школах. Это позднее, после нас, мне подается. Мне подается до нас, что ты можешь выучиться, например, на правы на грузовик. Это не то. Это не то, это ОПК. У меня было ОПК. А у меня не было. У меня тоже Гляди, не было. И кто ты по ОПК? Профарыентацыйная выстава гэта калі ты ВНУ сабе абіраеш. Так. А УПК было толькі ў класах. Я спачатку сейчас я расскажу вот эту всю историю, не нужную никому. Спочатку я вучылася у нармалёвым класе. Так. Пасля мяне перавялі ў матэматычны клас. Матэматыка, я люблю лічбы і грошы, але матэматыка, вот эта вся херня, это не маё. Я сама вырашыла, што я з гэтага матэматычнага іду ў клас, дзе цяжкія такія падлеткі, у якіх там дома нейкія цяжкасці. Я ў яго пашла, там былі бандіты, мы друг друга і так таму вось. І ў гэтым класе ёсць УПК, то бишь калі на цябе няма надзеі, што ты пойдзеш у ВНУ. Тебе вучна тракториста. І так. я экскурсовод. Вау. Короче, короткая. Вы спросили просто, кто ты, а я отвечала очень долго. Окей, и ты пришла на эту профориентацию в 7 классе. Так, калі я ўжо... гэта было до таго, як я пайшла ў гэты цяжкі клас. Але ў 7 класе у меня была вот гэтая лістовачка Беларускі універсітэт культуры і искусств. Так. І там была прафесія менеджмент сацыяльна-культурнай сферы. І я такая чытаю, і добра, так, калі вось гэта рэжысёр дажынак, а я чытаю і разумею, што гэта рэжысёр дажынак, гэта маё. І яна вісела ў меня на халадзільнік. Лядоўня. На лядоўні. Прыгожае Шмат слово. гадоў, з 7 класа па 11. І я ніколі не сомнявалася, што я буду ці рэжысёрам дажынак, ці рэжысёрам Славянскага базару. Ну, зразумееш, што бачыш на экране, то і как бы з чым асацыюеш, не Голлівуд. І калі у мяне адбылося, што я была рэжысёрам больш цікавых, складаных праектаў і вядоўцы Славянскага базара, такая, ну добра, ну не рэжысёр, так вядоўца, добра. І гэта такая мара, таму працаваць з гэтай фактурай мне хацелася, але мне ніколі не хацелася в колготках чорных под босоножки петь на сцене песни «Это мама твоя, это мама моя, наша земля белорусская». Это певица Жанет, боже, я обожаю. Фактура фактурища. Вот. Такой мэты не было, таму калі я сабе асэнсавала, што я у нейкі Новы год у босоножках, але без колготок пяю песню про Трамонта Бум-Бум, я такая, да ёпрасоте, мы не туда шли, мы не к этому стремились. Слухай, ну ёсць жа пэўная матывацыя, умоўна кажучы, табе, ну, для мяне заўсёды пакажка, там не ведаю, Влад А4, то бок я не ведаю, што ў яго ў галаве, але тым не менш, ну то бок чуваку хутка будет 40, да, а ён все будет подлеткам распавядаць. Грошы, гэта матывацыя, грошы. Матывацыя, так? Ты яго, добра да. сябе адчувала у тым шоу-бізнесе беларускім фінансава? Так там грошей нема не было. грошей. Ну. Бля, так патлумачце мне нахера Калі гэта всё. ты, заглядзі, у цябе ёсць шлях. Напрыклад, давай абірай прадюсерскі ці, ну не, лепш у кадры, так? Так, Вось ты, так. напрыклад, хочаш быць вядоўцай, ты, мелказёру, Славянскага базара. Славянскі Не, ты базар... мне про сябе распавядзі. Мелказёров не хоча быць. Ну. Добра, Раецкая захацела быць вядоўцай Славянскага базара не потому, каб быць ёю і яшчэ нешта весці. А хацела быць датычнай, так? Только гэтае мерапрыемства. Так. Яно самае вялікае. Там лепшае асвятленне, там лепшая камера, лепшая ПТС-ка, там працуюць лепшы рэжысёр-пастаноўшчык, лепшая... То есть вось я гэта разумею, я гэтых людзей уже ведаю. То бок гэта твоя амбіцыя, Я правильно? на это гляжу па тэліку 6 гадоў, калі на лецішча. І я такая, вось калі б я вось у гэтых конкурс толькі попала, я бы зрабіла яго лепш, зрабіла бы і пашла спаць. Так. Вось. І таму для таго, каб не быць артисткай в Інстаграме і пісаць, што я веду великолепны івент, а толькі да гэтага прыйсці. Ну, мне прыйшлося замуж выйти, ну, гэта іншае, бо так я б ніколі не... Отмыць аднаго чалавека, да? Да, ніколі мяне б не ўзялі, мне падаецца, калі б адзін мужик не сказаў, не, ну, і это хай паспрабуй, ужо столькі іх было, хай гэта паспрабуй. Так і было?
Ну, я думаю, што ніякого кастинга ж няма туды, і там па 10 гадоў, па 15 адны і ты ж вядоўцы, вось Дудзінскі вёў, ну, гэта мужчыны, а дзяўчыны неяк, ну, как бы, хто добра сябе зарэкамендаваў, але каму далі шанец, гэта вельмі істотна. Хто змог сябе хоць раз паказаць, тыя там заставаліся на некаторы час ці змяняліся. Гэта датычыцца конкурсу. Ты хочаш сказаць, што калі б ты не была жонкай, ніякага славянскага базару ў тваім жыцці не здарылася бы. Ведаеш, я дакладна думаю, што я бы працавала ў нейкай ПТС-цы ці як стейдж-менеджер. Я б дайшла туда сама сваімі нагамі пад закадрам, але каб папасць у беларускі кадр, гэта трэба, каб либо цябе нехта, якая была пратэкцыя, ці нехта сказаў, нехта даў шанец, ці нехта просто прынёс цябе, калі ты там міс Беларусі, вось, міс Беларусь будзе весці эфір, і все згадзіліся. Таму у кадр не. Вось. Але ты пра грошы гаварыў. Добра, у цябе ёсць шанец туда попасть. І далей у цябе ёсць, калі ты не Дудзінскі, і у цябе ты сам па сябе великолепная собака, а калі ты дзяўчына, гэта і пра сексізм, і пра гендернае, у цябе ёсць некалькі там напрамкаў. Ты можаш узяць у аренду нейкае там шлюбны строй, стаять і просто говорить, что славянский базар объединяет народы. Вітаю тебя. Ці ты можаш... Атрымліваецца, да? От зубова скоку. Нет, не так, там так. Вітаю тебе, Витебск. Обязательно вот так вот, да. Гэта таксама пра школу. Мне Дудзінскі першыя гады говори чуть-чуть ниже. Я говорю, Денис, я буду говорить ниже, но дай мне сначала мысли, сначала то, как это будет выглядеть, что мы будем говорить, а потом немножечко... У меня тоже первые эфиры были такие. Лещенко все-таки проскакивает. У тебя далее есть шлях. По-простому пойти, у тебя нема ни сценара, тебе могут написать такое «Витаю тебя», у тебя есть шлёбны строй, у тебя есть як вось ты выглядаешь, так и есть, и нейкі хлопец, які за тебе ўсё зробіць, які разумны, які гэта робіць 15 гадоў, гэта імправізацыя, ці у тебя есть іншы шлях. Писать сценар, придумывать нейкие интеграции анимации, шить за свои грошы костюмы, нанимать за свои грошы грымёраў, рабіць вось так, как ты гэта сабе уяўляеш, нібыта ты, ну, не ведаю, такой беларускі аналог якой-небудзь там голливудской зоркі на один вечар. А пасля таксама змываеш гэта ўсё і ідзеш в гасцініцу Витебск. Таму ты либо гэтыя грошы дадаеш і выглядаеш так, как хочешь, и робишь, як хочешь, и размаўляешь там на розных мовах, и розны рэквізіт сама покупаешь и привозишь, либо вы просто читаете с папки. И калі мы не сыходзілі, калі нас сыходзілі оттуда, было шмат наших калегаў, якія казалі, не, ну калі трэба вось так, там, то не, калі ёсць сцэнары, можна прачытаць з папки, то добра. Окей, я правильно разумею, што, умоўна кажучы, мы можем казаць, што у цябе быў бюджэт на тое, каб правесці славянскі базар? У мяне не было тогда бюджета, але я ведала, што калі ты мусіла траціць свае грошы. Калі я хотела так, как я хотела, то мусіла. Ці мне маглі сказаць там нейкае по бартеру даць нейкае плаце. Это гісторыя про тое, што умоўна кажа, вот есть твой ганарар за славянскі базар, дарэчы, які ганарар за славянскі базар. Ён не пакрывае. Ён не пакрывае твоих тратаў? За ўсе гады, я не шмат вяла, 4 или 5 гадоў, только 4, мне падаецца. За ўсе гэтыя гады, калі усе затраты, доходы, расходы не было у меня магчымасці пакрыць гэтыя расходы. Слухай, я разумею Дудзінскага, і ён у гэтым шчыра ўсім прызнаваўся так, што ты агулам тэлевізія для таго, каб мужик з умоўнай гарадзеі сказал, о, вот этого вот з длинными волосами, а табе просто каб быць датычнай да таго, пра што ты марыла? Паколькі у меня няма досведа іншых праектаў тэлевізійных у кадры, я не вела там утро, вечер, дзень, новости. Падвячорак. Так, таму у мяне была мара. Вось яна выглядала так, і яна выглядала у выкананні іншых не так, как мне падабалася. Я хотела, каб у нас была, ну, нібыта там, не ведаю, Джейло или там кому хто падабаецца. Вось каб гэта так сама выглядала, але гэта было разумнае і разам з Дудзінскім, таму што ён добра гэта робіць. І каб замежнікі, якія туда прыязджаюць, і там ёсць, ну, цікавыя дэлегацыі, цікавыя артысты, і нашы таксама прадюсеры, нашы калегі, усе астатнія такі, ёпта, а мы так можам. І першыя у мяне так адбывалася, што ўсе 4 мае ці там 5 гадоў гэта заўсёды было, ну, першых гэта вядома, таму што гэта яшчэ такая навінка, але так і было, типа, ого,
импровизация у прямом эфире, ого, можно вбахать столько бабла и выглядеть так, ого, можно, каб табе на першым галоўным канале страны з гэтым стрымам говорили, мы, ну, рабіце, что хотите, у вас 2 гадзіны прамога эфира, рабіце, что хотите, мы вам вось что, ніякага сцэнара, нічога, толькі тое, что ты сам неяк придумляешь. Таму да, так, мара гэта как бы трэба дакладаць туда грошы нейкія, там у спортзале хадзіць, у нешта рабіць, там худзець, не худзець, таўсцець, ну неяк. Вось калі ты пералічваеш дажынкі і славянскі базар, ты хочаш сказаць, скажы што-небудзь. Да, скажи, а то у нас... А то мне самая жанчына скажа, што і вольну слова не даў сказаць. А мне скажет, что я вам двоим не давал. Не-не-не, я просто думаю, насколько херово, когда просто по накатанной едешь. Ну, то есть, типа, знаешь, вот ты как раз наоборот говоришь про то, что ты каждый год что-то придумывала, что-то сделала, что-то выходила на новый уровень, и насколько тяжело или не тяжело это выходить в постоянные зоны комфорта, потому что вот это вот какая-то история такая типичная... В микрофон говори. Да, какая-то типичная история для белорусов. Вот ты один раз сделал, и потом... Это, наверное, зависит от количества твоих возможностей. Возможно, если бы у меня гастрольный график был, как у группы «Дрозды», или если бы я вела все конкурс «Мяс», «Газ», «Мисс», «Стройка», вот это вот все, то есть в таком количестве, и не только как бы на классном уровне, а все, где только возможно, во всех Микошевичах, то, наверное, я бы заколебалась, такая, что там, свадебное платье, так свадебное платье, неси, давай быстро сейчас споем и все. Вот. Хотя гастрольный график тоже был, там и песни, и пляски, но просто это событие отличается от многих других. Это как, я не знаю, с чем сравнить, ну вот у обычного артиста в Супербоул, да? Супербоул, да, вот. перерыв. Или открытие там Лиги чемпионов, или открытие какого-нибудь... Но мне падаецца, што ў выніку вот чэмпіянат Европы так открываецца, але мне падаецца, што па значнасці артыстаў і хто пагаджаецца, ну, мовна кажучы, мы нічога не ведаем, не то, што нічога не ведаем, не выпускае альбоме Eminem, а пасля Супербоул и весь ТикТок в Эминеме. Просто весь ТикТок. Они работают на свой маркетинг, некоторые работают. Для меня есть классный, опять же, почему я говорила про Дженнифер Лопес чуть раньше, есть классный фильм Half-Life про ее 50-летие, про то, как она готовилась к Супербоулу. Джей Ло уже 50, как ты видишь. 54 уже, по-моему. А Дудинского? 50, так само. Вот там про то, почему человек вкладывает свои деньги в режиссуру и подготовку шоу в этом мероприятии. Это мечта. У нее была мечта, она сделала. У меня была мечта, ну, сори, такие у меня маленькие мечты на Славянском базаре. Я не обвинувачиваю себе за твои мары ни в якім выпадку. Ты распавядал про рутину, да, которая возникает вот про это. Мне просто прикольно, да, вот как не застыть, потому что, знаешь... Ну, проблема, вот видите, мне падаецца, что калі мы кажем про Джей Ло, і вельмі прикольны прыклад, супер космос не про нас, але тым не менш, я вельмі зайздрошчу ім, потому что ёсць і у тым ліку фінансавы момант. Ты продаешь себе, ты вкладываешься, это инвестиция. Каб, вот у тебя есть все ровно, вельмі высокая вот линия, а расти вверх с нуля значно простей, калі ты уже суперзорка. И тут я разумею, я зараз так зажгу на этом супербоуле, что про меня все тиктоки будут размаўляць тыдзень, и гэта сапраўды даст нейкую там, ну, нармалёвую экспоненту. И гэта круто, калі твоё атачэнне, у тым ліку прафесійнае, матывуе цябе быць лепей. Калі вас не 2 чарвя на гэты рынок, а вас сапраўды вельмі шмат. Таму как бы я разумею, пра што ты кажаш, што гэтыя людзі, там твои калегі, назовем гэта так, яны просто ведалі, што я нармалёвы, я ідэалагічна правільны, кагосьці вось зараз міністрам культуры прызначылі, да, ну, все у меня будзе. Але, напрыклад, калі мы, это очень забавно, пусть так и будет, каждый раз Славянскі базар и Супербоул, калі мы вось на такім узроўні, калі мы вядзем гутарку пра самыя такія значныя падзеі, то нават у тым жа Славянскім базары таксама была такая канкурэнцыя, калі ўжо там дзяўчыны, хто ў гэтым годзе будзе адкрыццё весці, якое будзе хто што рабіць, як яно працуе. То есть там таксама была канкурэнцыя, там усе хацелі там апынуцца. А калі гэта там ДК ў Мікашевічах, ну так там можна і в сапагах на сцэну. Таму таксама залежыць ад таго, дзе это, што это, і ці паказвае гэта Беларусь 24. Как-то Славянский базар, это наш супербол. Примите эти напитки. Вот давай на обложку. Не, мне просто еще, знаешь, что прикольно. Сколько ты проектов ведешь? Потому что вот мы говорили... Делаю, типа, как помогаю, много. Те немного. Ну да, много. Слухай, не, давай, вибач, давай крышку поширим. Глядзі, то бок я разумею, што у даваенныя часы ты мела один
флагманский проект. Которому можно было весь год готовиться и зарабатывать под него деньги. Так, кем ты працавала? Чым ты займалася? Продюсеркай у медыях. Я рабіла праекты і івенты, і нейкія такія гібридныя праекты. Ты хотел пытанне задаць? Так, все правильно. Все правильно. И то бок я так разумею, что зараз ты просто простое, что ты спокойно ушла с кадра, простое, что ты просто свои основные компетенции выкарыстоўваешь, ну, и все нормалёва. Просто бонуса няма вось гэтага святочнага. Ведаеш, некалі да мяне прыходзяць людзі і кажуць: Кацярына, вось мы хотим зрабіць новае невероятное просто шоу YouTube. Мы усіх парвем. Але табе трэба вось падумаць, ці ты хочаш быць толькі прадюсеркай у сваіх праектах, ці вось вядоўцы і нікуды не лезці, вось аддаваць усё сабе. У мяне ўсё жыццё было вось гэтыя две там са школьнага часу. Я рабіла як вядоўца, вяла ўсе гэтыя там школьныя святы, ці не школьныя, а раённыя і гарадскія. Была, прости господи, депутаткай, так мне патрэбна гэта было. Я хотела ўсё змяняць. А таксама с начосом. Не, у меня не было, я заўсёды не доросла. С хвостиком. А таксама у меня была вось гэтая рэжысёрка КВН, рэжысёрка патрыотических всяких штук, агітбригад. Я заўсёды хотела быць шмат у ну, зараз гэта прадюсерства, а тады гэта нешта рабіць, вось такое, каб яно адбывалася. Як казаў мой брат, калі быў маленькі: Катя делает все, чтобы оно происходило. Когда яго пыталі, что Катя, чем Катя занимается. Вось. Але мне некалі хацелася, вось, каб паглядзелі, што я вось магу. Ну, гэта было не пра то, каб яны ведалі і зналі, а я вось магу толькі ў гэтым моманце зрабіць вельмі добра і пайсці спаць. Всё. Мы папярэдні наш выпуск мы абмяркоўвалі нейкі палон вобраза, які у людзей зафіксаваўся. Табе непрыемна, што ёсць такая моцная сувязь з менавіта славянскім базарам і тэлевізіяй? Не, ну так я ж пра гэта марыла. Чаго я зараз буду? Не. Гэта ж таксама Ну, то бок Катя, славянскі базар раецкая, гэта как бы все слушна. Гэта смешна, таму што я у адрозненні ад іншых вядоўцаў дзяўчын працавала там менш за ўсіх, ну, акрамя тых, хто працаваў там 1 год. Менш за ўсіх, але гэты для незалежных медыа гэты хвост, ён цягнецца за Дудзінскім, за мной, за не ведаю, там некая Ані Шаркуновай, напрыклад. Гэта цікава, але гэта, ну, неправда. Але мне падабаецца, што ёсць асацыяцыі, што Катя рабіла шмат за кадрам праектаў вялікага ўзроўня, такога добрага, тэлевізійных или івентаў, или спартыўных, і гэтая асацыяцыя ёсць, бо я працавала ўсё жыццё ў Беларусі на тое, каб да мяне звярталіся, калі гэта цяжкая задача, калі гэта нешта, што такі крызісны менеджмент у прадакшане і у менеджменце вось такіх прадакшн-праектаў. Ты містер Вулф, да, для гэтых праектаў? Не ведаю. Таму гэта добрае. Я жду ответа на сколько проектов ведет Раецкая сейчас. Сори, Саша. Потому что, знаешь, флагман... Мы еще учимся, Кать. Флагман — это супер прикольно, но мне интересно, насколько ты дробишься от проекта к проекту, насколько это тяжело. Потому что, ну, понятно, вот мы с Мелкозеровым сидим, и у нас вот есть флагман, и есть вот такие еще. Так у вас у каждого свои дополнительных проектов. Ну, да. И мы не в захоплении от этого, потому что глобально я бы хотел, ну, у меня была такая проблема в трибуне, в якой мы с Сашем працавали, была такая, не то что галеча, але была такая финансовая ситуация, что мне мои кіраўнікі на Голсбай, ці трибуну уже на той момент, знаходзілі падпрацоўкі у іншых медыяў і давалі добро, то бок они разумелі, што мне трэба падпрацоўваць. Я пісаў Савецкую Беларусь. У меня были колонки, Канашыц іх рэдактаваў. На вот такое у меня было. Я в газет «Переходный возраст». Добрый день. Ну, нормалёва, бач. Але, ну, ты при этом мне даволі цяжка расшчіпляць себя, так бы мовіць, для шмат таких... То бок я разумею. То у выніку гэта цікава. Ты разумееш, это твоё дарослае жыццё. Прикольно, што ты заняты, тым больш в эміграцыі. Але глобально, конечно, хотелось бы присвятить себе одному продукту. Вот у меня такое. И у тебя то самое, да? Да, мне а почему вы делаете несколько продуктов? Ты робишь «Загляние солнца», ты робишь «Малину». У меня есть собака, у меня есть кватэра. Яны едят. Яны все едят, и собака, и кватэра. Я не хочу... Нет, глядите, я з вялікай павагай ставлюся до всего, что я роблю. Мне цікаво, я разумею, ось як ти казала, что вот это профессионализм, певно. Ты на його виходиш і такой, ніжей я його не зроблю. Мне подобаються всі гэтыя проекты. Ну, бо яны по-своему розные, я памповаюсь, прокачиваюсь, там, я один в кадре, мы там с Івульным что-то ведем, мы робим подкаст, и там, и гэтак далей. Давай так, а калі б за
напрыклад толькі за Гэта адзін. захоп падкасту. За адзін толькі праект, Так. які б ты рабіў, які хочаш, Так. з гэтых ці новы. Ты зарабляў столькі ж ці больш ці як за ўсе гэтыя. Ты бы тебе б не было бы так неяк сумна рабіць адзін. То есть тебе было бы добра, калі б ты працаваў на адной працы у адным праекце з сцэнаваннем і зарабляў Так, я бы рабіў просто проект. Ну, глядзі, у меня былі нейкія там папаўзнавенні, гэта назовем, зрабіць проект, як это, напрыклад, робяць зараз расійскія ютуберы, у якіх есть бабкі на гэта. Выехал, что-то снял, какую-то актыўнасць зняў. Ну, то бок, рабіць больш камбінаваныя здымкі. Ну, мовна кажучы. То бок, я бы інвеставаў туды. А зараз атрымліваецца так, што как бы больш простыя вытворчасці праекты, але, ну і дзякуй Богу, што яны ёсць. Але іх у выніку шмат. Таму час ад часу бывае такое, што там ты запісаў, у меня бывае такое, што ты запісаў 4 маліны за 4 дня, і как бы ты думаешь, как бы, окей, глобальная мэта, это я зарабіў грошы, сабачкі ёсць, што есть, але я сябе адчуваю не вельмі добра. Бывае такое. Калі няма працы, больш працы, ці калі грошай няма. Ты не адказаў. Калі б гэта была адна, але такая любімая, але таксама добра оплачиваемая праца. Идеально. Я бы больше... Почти ее не отдают. Надо было сказать, одна любимая не отдают. Я думаю, что я был бы задоволены. Я бы, безумоўно, придумал, як рабіць гэтую працу больш цікавай, больш такой, не ведаю, больш глыбокай, челленджавай. Ну, я думаю, что я бы развивал не так, у меня такая же история. То есть ты в основном дробишь себе, тому... Короче, ты дробишь на крестраже себя просто. Да. По-русски говори, пожалуйста. Да, ты дробишь себя, потому что хочется денежку. Потому что один проект так сильно не позволяет чувствовать себя настолько безопасно. Вообще не моя история. А гроши тебе не потрібні? Не, гляди. Я шмат працавала за маленькія грошы, у мяне былі розныя сітуацыі. Я там толькі ў 19 годзе, мне падаецца, упершыню пачала браць тыя грошы за працу, якія трэба было браць ужо даўно. Так. Але для мяне, мабыць, гэта нешта на эндарфінна-адреналінавым узроўні. Для мяне патрэбна, каб у мяне было некалькі цікавых, мэтавых, розна-чэлленджавых праекта, і каб гэта было не 3 падкасты, хай бы это будзе цяжка, там будзе так, але мне вельмі патрэбны новыя задачы. Задачы ёсць такое слово? Новыя задачы, новыя ўзроўні, і я заўсёды імкнуся нешта цяжкае, каб гэта быў такі крызіс, але прыемны, дзе я вось таксама, это не эндорфін, это, мне кажется, дофамін, і атрымліваць нейкі дофамін. Таму для мяне, калі ў мяне менш там 3 праектаў ці якога-небудзь вельмі цяжкага і там 2-4 там у думках ці типа мы толькі пачынаем, то я вельмі дрэнна себе адчуваю. Ну і таксама, а калі ты яшчэ ў эміграцыі, такой, ну так і дзень як бы. Але з іншага боку, ну я менш ем, калі больш працую, таму как бы. Это прикольно, кожны по-своему гэта реализовывает. Ну, мне это так интересно, как можно просто столько вести вот этих вещей. Ёсць людзі, якія таксама так любяць такое ж, але, например, заўсёды ў кадры. Вось тыя эксперткі, якія ходзяць везде, бо ім трэба, дзесьці они зарабляюць, дзесьці не зарабляюць, але яны павялічваюць сваю гэтую медыйнасць, і яны вось гэта любяць. Для мяне вось гэта, например, цяжка весці, што-то даваць каментарі, немножко еще каментарь. Але рабіць і кантраляваць кожны працэс, тут пляцоўка, тут квіткі, тут людзі паехалі, а тут не да... У мяне так працуе мозг. Мне патрэбна вялікая колькасць, і я вельмі люблю вось з гэтага ўсяго рабіць. І вось дэдлайн, і мы ў дэдлайн улажыліся, і да там адсоткаў, як гэта цэнтаў, да апошняга еўрацэнта мы ўсё сышлося, і все, і Excel-ка сошлась. І наступны, мне патрэбен адразу наступны. А сколько ты работаешь? Зараз я работаю... Ну, так. Просто день у тебя. Сколько у тебя працы? Как ты вот это вот все... Ведаешь, я веду такі нататник, где я ставлю галочки. Как это? Хай будет галочка. Ставлю галочки, когда я там пью, занимаюсь спортом и работаю, и там за последние несколько месяцев я посмотрела, что у меня был один выходной. Выходной — это когда ты вот вообще ничего не делал, что ты встал и пошел заниматься спортом или там своими какими-то делами и вообще не монтировал рилсов, не согласовывал смет, ничего не покупал, никого не просил напомнить, не согласовывал
согласовывал макет, вот это типа выходной. И он у меня был один. Но проблема в том, что это не полезно, и я не рекомендую, потому что состояние, в котором я сейчас нахожусь, такого депрессивного бессилия, это тоже про это. Но я продолжаю. Я Ты с таблетками? 9-го, ой, нет, не так, мы же в каком-то сезоне непонятном. На следующей неделе у меня снова психиатр, потому что пора вернуться к таблеткам. И вы будете обмерковывать Я антидепрессанты? зря, наверное, Что? Поторопилась их заканчивать. Да. Ну вот. Поэтому... Я просто был свидком, я был свидком неправильного сыходу от антидепрессантов, и это жудасная ситуація. Ну, то бок это не супер там небяспечнае, але гэта цяжка сапраўды. То бок ты не разумееш, як гэта працуе до конца, и как бы стан человека, он Да, лучше понять, как работает, как ты будешь... То есть у меня не было проблем закончить, я просто поторопилась, подумала, что я уже вылечилась. Я уже пожонку, да. Да, а я не в порядке, но, к счастью, наверное, ответственность такая, что я могу плакать. Поплакала, включилась в Zoom, продолжила работать, все посчитала, все сошлось, или там мы что-то придумали, я могу там тут плакать, а тут потом питчить через 5 минут. Боже, мы делаем этот проект, чтобы люди были счастливы, чтобы мы наполнили всех энергией, и мы вместе. Так это работает. Это так само про роли. У нас просто, Катя, разумеешь, у нас пошел медицинский цикл подкастов. Вот у нас была булімія, депресія, наступная буде біполярка, тому ніяк так. Ведаєш, а тих, хто працює на державному телебаченні, у них таких проблем нема, ніяких проблем, у них все добре. Слухай, а ти зв'язуєш, ну, то, я розумію, не з державної телевізії, я правильно розумію, що це винік усіх подій, які з 20-го атрымаюцца? Тиранії у тебе були? Я так разумею, што гэта вынік, гэта такі ціск, і ўся гэтая трывога, але я заўсёды была дэпрэсіўнай і вось такой самотнай. Мінорная чувіха, так? Самотнай, так. Гэта з дзяцінства. Мне падаецца, з 15-14 гадоў, вось я заўсёды адна, у мяне ёсць плеер, я іду осенью под дажджом, я слухаю сваю Земфіру, і я такая... Пасля сталею, это, наверное, старею, становлюсь... Сталее, это коли ты больше такой дорослый. Не, это коли ты, да, старейший становишься. А потом ты починаешь читать там Камю, Сартра, ты разумеешь, такая жизнь говно, ну, в смысле, жизнь такая, и ты такой, и это моя атмосфера, и вот это все депрессивное. И вось так было заўсёды, тому мне падаецца, что 20-й просто дадаў, 20-й, Украіна, вайна, ўсё гэта просто дадало. Ну і таксама праца. Ну, трэба рабіць нейкія перапынкі, але ж я люблю працаваць, я не могу. Прикольно. Слухай, калі про Камю пачалі размаўляць, давай напрыканцы парай нам што-нибудь пачытаць. У тебя есть не обов'язково Камю, а у твоих перерывах есть час на читание? Так. Я просто зразумеў, што у меня, например, нема абсолютно, и мне так соромно перед собой, потому что я разумею, что у меня, ведаеш, становится больш бедная эта беларуская мова, она как бы не базовая в прошивке, то бок я шмат зрабіў працы, каб яна стала. І калі, то бок, ты весь час размаўляеш там польска-рускай, што-то такое, гэта вельмі все аб'ядняецца, таму трэба чытаць. Я не магу скончыць Валентина Кудовіча, дачытваць яго мемуары. Окей, якія кніжкі ты б нам параіла? Для мяне вось ты чытаеш чалавек, і для мяне асацыяцыя з табой, што это все таксама вот вобраз. Это разумееш, калі вобраз, які ты палон гэтага вобраза, і гэта пазітыўны. Просто ёсць кніжкі, про якія ты казаў, і я такая, я таксама чытала, і мала каго ведаю, напрыклад, хто, ну не то, што мала хто пра гэта гаворыць, што чытаў дакладна гэтую кнігу. Пра чытанне. Так? Пра чытанне. Калі працоўных гадзін столькі, сколькі зараз не, і гэта адразу адбіваецца на маўленні. Так. Маўленне гэта яшчэ паглядзі на думках, на том, пра што ты думаеш. Таму зараз апошнія, вось мне падаецца, 2-3 месяцы у мяне няма вось гэтай вот нататачкі чтение, і гэта вельмі сумна, але калі... Што мы робім? Кніжкі, скажы, парай-ка нам кніжак. Я чалавек сумны і дэпрэсіўны, таму я бы прапанавала «Жизнь и судьба». Это, наверное, Гроссман, скорее всего. Возможно, все смотрели фильм. А может, не смотрели. Не отрымала подтримки, только что пустые воши побачила. Это о том, что происходило в 30-е годы во время в Советском Союзе, так же, как наступила война, та, что Великая Отечественная называется, и о том, как жили разные категории людей, и что с ними происходило, включая товарищей фашистов на земле. Самое интересное, что каждая глава — это история совсем другого человека. Чуть-чуть похожа на вот этого писателя, типа «Лето 1800 какого
какого-то года, уже я не помню, как он называется. Короче, это раз. Второй крутой маршрут Гинзбург. Угу. Ну, Мне обязательно казалось, лагеря. что это треба читать. Лагеря. Классная книга. Ты читал? Дальше. Тоже лагеря «Жизнь сапожок непарный». Не вспомню фамилию Петра. Нет, не помню фамилию. Также лагеря «Слёзберг», «Наверное, мой путь». Нормально это забил. Наверное, что-то из... «Дети Арбата» — это, наверное, Аксёнов. Это Рыбаков. Нет, Рыбаков, Да. да. Можно что-то из Аксёнова. Там, Полуостров Крым у него. Обожаю. Ну, в смысле, Остров читала, Крым. понравилось. Остров Крым. Остров Крым. Зараз у мяне такой час, што былі адныя вось гэтыя савецкія лагера. Ёсць Да, такое? да, лагеря. Это гэта По-украински кажут табор. Табор у Табор. них есть Вось. такое. Я бы опять прапанаваць гэта, калі ты ў такім стане, для некаторых гэта я не буду гэта чытаць, бо зараз я там перажываю тое ж. Для мяне гэта наадварот прыклад таго, як людзі змагаліся і як ёсць такі незразумелыя рэчы, калі там жанчына праходзіць 20 год гэтых лагероў, але заўсёды кажа: і я вырашыла, што я не буду бросаць гэта, і я буду ім там працаваць з гэтымі назіральнікамі, бо у мяне ёсць чалавечая годнасць. Я такая 20 гадоў, і ты пра чалавечую годнасць і пра трудовой подвиг. І гэта вельмі цікава для мяне, як яны з гэтым, як яны даюць рады з гэтым ці не даюць рады. А з такога, хотела сказать, з весёлого, хотела посоветовать что-нибудь типа ремарка Кундер. А даўлад, ну ёсць даўлад. Для ўсяго іншага ёсць даўлад. И караценечки яшчэ, и что вельмі важно, рассказики можно почитать, и все будет здорово. Слушай, ну мы жадаем тебе трудовых подвигов, простое, что ты кайфуешь от их, это вельмі здорово, только, ласка, не заганяй себе. Мы с Івульным, у нас был подкаст, он пойдзе таксама на YouTube про працу, и я ў пэўны момент зловіў інсайт, что здольнасць адпачываць таксама паказчык твайго прафесіяналізму. Абсолютно. Таму адпачынка табе, добрай сессии з психотерапевтом, скажи что-нибудь. А это мое третье слово будет в Как этом мы подкасте. назывались? Вы как назывались? Мы назвались как? Не что будем, мы назвались. Добрая назва, Мы Ивулин все придумал. еще там? Мы все еще там? Да. Мы Да. просто уже в Ютубе? Да. Привет, всем привет, подписывайтесь на этот канал. Будет весело, эгей! Да, і вялікі дзякуй нашим супорцерам, калі ласка, працягвайце, таму што наша наяўнасць у Ютубе, яна вельмі абмежавана і вельмі часовая, так што хуценька мы вернемся на Buy Me a Coffee.